Графік выступленняў юных баскетбалістаў турнірамі насычаны не менш, чым у дарослых. Толькі ў маладзечні за 2 дні кожная з 4 каманд сыграла па 3 гульні. Яшчэ патрэбна ўлічыць, што юнакі 14-15 год, акрамя трэніровак у секцыях, займаюцца і ў звычайных школах. А кожны новы тур – гэта паездка ў іншы рэгіён. І нярэдка бывае так, што пряма з цягніка ці аўтобуса патрэбна выходзіць на чарговы матч з сапернікам. Игра сегодня сложная, соперник сложный. Они очень быстрые, техничные, сложно против них как-то. Вот. И настрой у нас у команды не очень, так скажем. Потому что, уставшие все, и на это сказывается. У другім дывізіёне дзіцяча-юнацкай баскетбольнай лігі, дзе выступаюць і маладзечанцы, а яны прадстаўляюць ДЮСШ «Олімпік» 2011, спаборнічаюць 8 каманд. Чарговы сезон распачалі ў кастрычніку мінулага года. Каманда сыграная, а бацькі і трэнеры стараюцца, каб юныя спартсмены выязджалі і на міжнародныя турніры. Матчы з новымі сапернікамі заўсёды дапамагаюць падымацца на новыя прыступкі спартыўнага майстэрства. В прошлом году команда «Олимпик» молодечно заняла первое место во 2-м дивизионе. В этом году продолжаем пока с такими же результатами, пока идем на турнирной таблице на 1-м месте. Но еще команды тоже хорошие, игры ровные, есть команды такие же, как и мы, и хорошие, игры хорошие. Еще не за горами последние 2 тура. И там будет уже финальный тур, где будет определяться победитель 2-го дивизиона. Маладзечанскія баскетбалісты перамаглі каманды ўсіх 3 сапернікаў – Зоршы, Пухавічаў і сталічных смокаў і замацавалі свае лідарскія пазіцыі ў турнірнай табліцы. Між іншым, у дзіцяча-юнацкай баскетбольнай лізе ад ДЮСШ «Олімпік» 2011 паспяхова выступаюць яшчэ 2 дзявочыя каманды. У наступным годзе трэнеры плануюць заявіць на чэмпіянат яшчэ адну – з юнакоў. Такі вось атрымаецца цікавы парытэт – 2 на 2. Выбіраць ёсць з каго. Больш чым 100 дзяцей і падлеткаў з горада і раёна займаюцца ў лядовым палацы ў секцыі баскетбола. Алла Маркелова, Алексей Андраеўскі, МКТВ.